Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы. У студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Спаборнічаюць кожны дзень. Больш за 60% плошчаў збожжавых убрана ў Мінскай вобласці. Амаль 48 тысяч тонн збожжа сабрана на полях Маладзечаншчыны. Летний патруль на водоемах. Супрацоўнікі МНС и БРСМ проводят сумесную акцию и формуют у насельніцтва основы бяспекі жыццядзейнасці. У патрэбным месцы у патрэбны час. У першую нядзелю жніўня ў Беларусі традыцыйна адзначаецца дзень чыгуначных работнікаў. Спаборнічаюць кожны дзень. Больш за 60% плошчаў збожжавых убрана ў Мінскай вобласці, паведамілі ў Мінаблвыканкаме. Па стане на 5 жніўня ў вобласці ўбрана 64% плошчы, намалочана больш за 908 тысяч тонн збожжа. Сярэдняя ўраджайнасць склала крыху вышэй 29 цэнтнераў з гектара. Па агульнаму намалоту лідзіруюць Слуцкі раён, Нясвіжскі, Капыльскі раён. Сярод гаспадарак па ўраджайнасці ў тройцы лепшых Нясвіжскі, Дзяржынскі і Мінскі раёны. Затым ідуць Клецкі і Маладзечанскі. Жніво 2018. Амаль 48 тысяч тонн збожжа сабрана на полях Маладзечаншчыны да гэтага дня. Аграрыі працягваюць працу ва ўзмоцненым рэжыме. Убраць у рэгіёне засталося ўсяго 15% плошчаў. Гэта каля 2,5 тысяч гектараў збожжавых і зернебабовых культур. Лідарам кампаніі стала аграфірма Лебедзева. Тут хлебаробы завяршылі уборачную. Намалот у гаспадарцы склаў больш за 5 тысяч тонн збожжа. У бліжэйшыя дні працу ў полі скончаць і яшчэ некалькі калгасаў. Следам практычна нага ў нагу ідуць сельгасарганізацыі Селіўцы, Маркава, Ехімоўшчына і Заскавічы. Сярэдняя ўраджайнасць па рэгіёне складае амаль 36 цэнтнераў з гектара. За ходам уборачнай на полях працягваюць сачыць выратавальнікі, міліцыя і кантралёры. А перадавікоў хлебнай нівы па сённяшні дзень віншуюць прафсаюзныя арганізацыі. У сферы паслуг. У Маладзечні па адрасе вуліца Прытыцкага, 8 адчыніў дзверы новы магазин «Фэмілі». Пакупнікам прапануюць вялікі выбар адзення і абутку для жанчын, мужчын і дзяцей, а таксама тавараў для дома. Падрабязнасці ў нашым сюжэце. «Фэмілі» – так называется новая просторная крама адзення і абутку для ўсёй сям'і, якая адкрылася на вуліцы Прытыцкага ў Маладзечні. На плошчы больш за 800 квадратных метраў шырокі асартымент жаночага, мужчынскага, дзіцячага адзення і абутку, сумак, рамянёў і іншых аксессуараў. Мы хотим, чтобы все покупатели приходили к нам почаще, ведь это все сделано для нашего города Маладечна. Без покупки, я уверена, никто не выйдет. Во-первых, ассортимент очень огромный, цены очень приемлемые и оденется вся семья. Калі вы збіраеце дзіця ў школу, абавязкова зазірніце ў краму «Фэмілі». Вам прапануюць адзенне для малодшых и старейших школьников на любой густ и кошелек. У нас можно школьников одеть к школе, мальчикам большой выбор рубашек, футболок, брюк, обманок. Девочкам тоже юбочки, сарафанчики, платьишки, рубашечки, блузок очень много по доступным ценам. Як прызналіся першыя пакупнікі, новая крама уразила и памерамі, и выбором товару. За цалком доступные гроши тут можно апрануць усю семью. Магазин очень большой, просторный, очень много вещей. Можно выбрать для всей семьи. Сейчас вот выбрала себе покупку. Очень доступные цены. Выбор очень большой. Очень хороший товар, доступные цены. Мы, в принципе, всей семьей ходим, одеваемся. Нам выгодно. Пришли на открытие магазина со всей своей семьей. Цены низкие, доступные, большой выбор мужчин и женщин. Магазин большой, хороший, так что проходите, покупайте. У новой краме вялікі выбор пастельнай бялізны, падушак і коўдраў любых памераў, ручнікоў і іншых тавараў для дома. Супрацоўнікі крамы паабяцалі, што асартымент будзе рэгулярна абнаўляцца. Вас чакаюць штодня па адрасе вуліца Прытыцкага, 8. Чакаюць вынікаў. Вышэйшыя навучальныя установы Беларусі 6 жніўня афіцыйна завяршаюць уступную кампанію і праводзяць адкрытыя пасяджэнні прыёмных камісій па залічэнні на дзённае і завочнае аддзяленне студэнтаў-платнікаў. На сайтах устаноў можна будзе знайсці поўныя спісы першакурснікаў. Прыём дакументаў на платную форму навучання ва установах вышэйшай адукацыі завяршыўся 4 жніўня. На бюджэтныя месцы залічэнне скончылася 28 ліпеня. Па яго выніках адзначаўся значны рост конкурсаў і прахадных балаў на многія спецыяльнасці.
Увага, пошук. Маладзечынскім раус адшукваецца Рубань Дмітрый Анатольевич, 1973 года нараджэння, зарэгістраваны ў вёсцы Запалякі. 17 ліпеня пайшоў з дому, і яго месцазнаходжанне да гэтага часу невядома. Прыкметы вышукваемага: рост каля 190 сантыметраў, хударлявага целаскладу, вочы карыя, валасы кароткія, сівыя. Асаблівыя прыкметы: адсутнічае верхні пярэдні правы зуб, на левай кісці татуіроўка з 4 кропак. Быў апрануты ў светла-карычневыя джинсы, белую кашулю, светла-карычневыя басаножкі. З сабой быў срэбраны ланцужок з крыжыкам. Грошы ў памеры каля 270 рублёў. Маладзечынскі раус пераканаўча просіць грамадзян, якія ведаюць што-небудзь пра месцазнаходжанне зніклага, паведаміць па тэлефонах, паказаных на экране. Міліцыя, якая выводзіць з ценю. Свое прафесійнае свята 5 жніўня адзначылі супрацоўнікі Дэпартамента фінансавых расследаванняў Камітэта дзяржкантролю. Гэта адна з самых маладых праваахоўных структур у Беларусі. На варце эканамічнай бяспекі краіны фінансавая міліцыя 26 год. Так, Маладзечынскаму міжраённаму аддзелу ўпраўлення Дэпартамента фінансавых расследаванняў па Мінскай вобласці і горадзе Мінску падпарадкаваны 4 рэгіёны: Вілейскі, Валожынскі, Мядзельскі і непасрэдна Маладзечынскі. Толькі за 6 месяцаў бягучага года супрацоўнікі аддзела раскрылі 12 злачынстваў. У асноўным гэта ухіленне ад выплаты падаткаў і пагашэнне крэдыторскай запазычанасці, а таксама карупцыя. За мінулыя паўгода ў бюджэт дзяржавы па выніках дзейнасці фінансавай міліцыі ў Маладзечні паступіла больш за 160 тысяч рублёў. Сваю кампетэнцыю прафесіяналы пацвярджаюць штодня. Таму тым, хто яшчэ мае намер весці ценявы бізнес і падманваць дзяржаву, лепш ведаць загадзя, што такія спробы не скончацца поспехам. В этом году основной упор был сделан на контроль за расходованием бюджетных денежных средств, направленных на реализацию различных государственных программ, а также крупных инвестиционных проектов. Кроме того, пресечение различных преступлений коррупционной направленности в данной сфере, пресечение незаконной предпринимательской деятельности, уклонение от уплаты налогов, легализация преступных доходов. Лета – гэта маленькае жыццё. Бацькі, атрымаўшы водпускі, могуць урэшце удзяліць больш вольнага часу ўласным дзецям. Сёння многія таты і мамы стараюцца, каб дзеці былі дагледжаны ў матэрыяльным плане, апранутыя, накормленыя, сабраныя ў школу. Але настаўнікі і псіхолагі раяць не забываць і пра духоўны аспект выхавання. Гэта могуць быць сумесныя паездкі, удзел у розных мерапрыемствах, але на першае месца спецыялісты ставяць даверлівыя адносіны паміж бацькамі і дзецьмі, таму што тыя ўяўленні пра навакольны свет, якія сфарміраваліся ў дзяцінстве, будуць супроводжать человека усё его жыццё. Я не призываю родителей быть совершенными, потому что совершенным это тоже не есть хорошо. В настоящее время совершенны только какие-то памятники культуры, архитектурные сооружения. И делать из ребенка какое-то совершенство – это абсолютно неправильно. Важно ребенка наделить какой-то душой и заполнить душевный сосуд любовью, заботой, вниманием и обычными человеческими отношениями. Летні патруль на вадаёмах Маладзечыншчыны. Супрацоўнікі МНС і БРСМ праводзяць сумесную акцыю, мэтай якой фарміраванне ў насельніцтва бяспекі жыццядзейнасці. На гэты раз спецыялісты Маладзечынскага ГРАНЦ і маладзёжнага атрада аховы правапарадку наведалі вадаёмы Забеліна і правялі вучобу з адпачываючымі, дзе ў чарговы раз узгадалі пра асноўныя правілы паводзін на вадзе. Дарослым пераканаўча рэкамендавалі не заходзіць у рэкі, азёры ў стане алкагольнага ап'янення і не выпускаць ні на хвіліну з поля зроку дзяцей. А школьнікам арганізатары акцыі раілі далёка не заплываць і не ныраць. Усім прысутным былі раздадзены і буклеты з нагляднай інфармацыяй. У патрэбным месцы, у патрэбны час. У першую нядзелю жніўня ў Беларусі традыцыйна адзначаецца Дзень чыгуначных работнікаў. Беларуская чыгунка існуе з 1862 года і да сённяшняга дня застаецца важнай транспартнай структурай нашай дзяржавы, а чыгуначныя перавозкі часам і адзіным спосабам дастаўкі грузаў і пасажыраў. На тэрыторыі Маладзечынскага раёна работнікаў сталёвай магістралі налічваецца больш за 2000. Гэта прафесіяналы сваёй справы, нялёгкая праца якіх стаіць за кожнай паслугай чыгуначнай сферы. За дакладную і бесперабойную працу чыгуначнай галіны Маладзечыншчыны сёння адказваюць 5 асобных структурных адзінак. Гэта дыстанцыя пуці, дыстанцыя сігналізацыі сувязі, станцыя Маладзечна, лакаматыўнае дэпо і рэфрыжэратарнае вагоннае дэпо. У кожнай арганізацыі асабістыя абавязкі, але задача ва ўсіх адна – забяспечыць пасажыраў якаснымі паслугамі па перавозцы, а прадпрыемствы транспарціроўкай грузаў. Сваё прафесійнае свята многія работнікі сустракаюць непасрэдна на сваіх працоўных месцах. Мы находимся на электровозе серии БКГ-2. Эти электровозы оборудованы уже по последнему слову техники.
оборудованы кондиционерами, микроволновыми печами, холодильниками. Все сделано для удобства локомотивной бригады. Андрей Ляшкович працуе ў чыгуначнай сферы ўжо амаль 15 гадоў. Пад яго кіраваннем цягнікі з грузам вагой больш за 5000 тонн ажыццяўляюць дастаўку грузаў не толькі ў нашай краіне, але і па-за яе межамі. Акрамя перавозкі грузаў, супрацоўнікі лакаматыўнага дэпо выконваюць шэраг іншых абавязкаў. На сегодняшний день является ремонтно-эксплуатационным депо, которое занимается непосредственно ремонтом как своих приписных локомотивов, так и других предприятий Белорусской железной дороги. Обслуживают плечи на участок от Молодечно до Жлобина, Орши, станции Кяна Литовской Республики, Полоцк в грузовом движении, в пассажирском Молодечно-Вильнюс, Молодечно-Гудагай. Также обслуживаем пригородные движения, это Молодечно-Курлівщина, Глубокая. Пад гукі будаўнічых інструментаў свае прафесійныя святы сустракаюць і чыгуначнікі рэфрыжэратарнага вагоннага дэпо. Тут вагоны цягнікоў атрымоўваюць новае жыццё. Высокамеханізаванае прадпрыемства на адпаведным узроўні ажыццяўляе рамонт грузавых секцый і дэталяў для іх. Работаем в колесно-роликовом цеху. Здесь производится ремонт, можно сказать, одного из самого сложного элемента грузового вагона – колесная пара. Вот. Работа начинается с обточки колесных пар. Здесь у нас монтажное отделение. На тэрыторыі рэспублікі Маладзечанскае вагоннае дэпо адзінае, якое аказвае паслугі па рамонту рэфрыжэратарных вагонаў, што прызначаны для перавозкі хуткапсавальных прадуктаў. Цяжкая праца, якая выконваецца супрацоўнікамі дэпо для бяспечнага руху цягнікоў, не засталася незаўважанай. Па выніках работы за першае паўгоддзе Маладзечанскае рэфрыжэратарнае прадпрыемства стала лепшым у краіне. Мы занимаемся обслуживанием вагонов, которые находятся в поездах. Это у нас пункт технического осмотра. Также мы проводим плановый ремонт. Это деповской, капитальный, грузовых вагонов многих типов. И на балансе у нас содержится 5 рефрижераторных секций. Але для многіх маладзечанцаў працу чыгуначнікаў высабляе станцыя Маладзечна. І гэта не здзіўляе, таму як часцей за ўсё звычайныя пасажыры сутыкаюцца менавіта з работай супрацоўнікаў станцыі. Адсюль з пакупкі білета і пасадкі пачынаецца паездка для жыхароў горада. 2018 год для калектыва станцыі юбілейны. Ужо 145 год запар чыгуначнікі выконваюць свае абавязкі, тым самым робячы падарожжа для нас комфортным. Станция Молодечно немножко своеобразная в том плане, что мы являемся передаточной станцией с Европейским Союзом, то есть нам посчастливилось, и мы в настоящее время работаем с пограничными, с таможенными службами, обеспечиваем транзитные грузоперевозки 9-го транспортного коридора европейского. К прошлому году порядка 125% грузопоток увеличился. Сёння нам цяжка ўявіць жыццё без чыгункі, якая функцыянуе, і трэба адзначыць функцыянуе кругласутачна толькі з дапамогай сваіх сумленных і адданых работнікаў. Менавіта дзякуючы ім стальныя рэйкі злучаюць населеныя пункты і скарачаюць адлегласці, тым самым прадстаўляючы нам магчымасць апынуцца ў патрэбным месцы ў патрэбны час. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. Гэта ўсё, аб чым мы паспелі расказаць вам. Новы агляд падзей глядзіце 7 жніўня ў 19 гадзін. Добрых навін і да сустрэчы!